Хвала Христу яшчэ раз. Калі ёсць тыя, хто не чуў, то святая імша пачнецца там на вуліцы, так, на сцэне. Ну, калі хто мае сілы, магчымасць, падыдзьце туды, там будзе малітва, бласлаўленне вербаў, таксама будзе Евангелле і пропаведь, і потым мы зойдзем ужо працэсіяй сюды ў касцёл. Вось таму так.
Раз, два, три. Раз, два. Можна? Держи, раз прийшла, дякую. Перший год Катахуна. Не стал. Не стал христиане. Перший год Катахуна.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, от пачатку Великого посту мы рыхтовали наши сердца до гэтага дня праз пакаянне и учинки христианской милосердности. Сёння мы собралися разом, каб з усім касцёлам распачаць святкаванне пасхальнай таямніцы Езуса Христа, дзеля спаўнення якой Ён увайшоў у свой горад Єрусалем, каб там памерці і ўваскрэснуць. Узгадваючы гэты збаўчы ўваход, з вераю і адданасцю пойдзем і мы за Панам, каб, беручы ўдзел у яго крыжовай таямніцы, стаць удзельнікамі з мёртвых паўстання і жыцця вечнага. Молимся. Усемагутны вечны Божа, асвяці гэтыя галінкі сваім благаслаўленнем, каб з радасцю, ідучы за Христом Валадаром, мы маглі праз яго прыйсці да вечнага Єрусалема, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея.
І калі наблизіліся да Єрусалема і прыйшлі ў Бетфагію да гары Аліўнай, тады Езус паслаў двух вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі, і адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. І калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбны пану, і зараз жа адашле іх». І сталася гэта, каб збыцца сказанае прарокам, які кажа: «Скажыце дачцы Сіёна, кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці». Вучні пайшлі і зрабілі так, загадаў. Прывялі асліцу і асляня і паклалі на іх сваё адзенне, і ён сеў на яго. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. Тоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім, усклікалі: «Гасанна сыну Давіда! Бласлаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана! Гасанна на вышынях!» І калі ён увайшоў у Єрусалем, узрушыўся ўвесь горад, і пыталіся: «Хто гэта?» А народ адказваў: «Гэта прарок Езус з Назарэту Галілейскага». Слова Пана. Не буду прапаноўваць прысесці, але невялічкую пропаведь скажу цяпер, бо нас сёння вельмі шмат. У касцёле было б трошку так душнавата, мне здаецца. Таму пару слоў хачу сказаць вам, дарагія браты і сёстры, вось цяпер. Па-першае, хачу павіншаваць вас з тым, што мы дажылі да моманту, калі можам распачаць вялікі тыдзень. Гэта самы галоўны перыяд, самы галоўны тыдзень у годзе, у літургіі касцёла. І вельмі хацеў бы вам нагадаць, многія з вас гэта ведаюць, што на працягу гэтага тыдня ўсё тое, што мы будзем перажываць сёння і ўжо перажываем, у вялікі чацвер, у пятніцу, у вялікую суботу, у нядзелю, гэта не проста ўспамін, што мы проста ўспамінаем, як жа гэта было там з Езусам 2000 год таму. Дзякуючы Духу Святому, якога Езус нам даў, дзякуючы літургіі, мы гэта самі перажываем. Сёння там не тыя габрэйскія натоўпы вітаюць Езуса. Сёння мы там стаім. Мы будзем падчас апошняй вячэры. Мы будзем перажываць Хрыстом, ісці за ім аж да Галгофы. І мы з вамі будзем сведкамі пустога гробу. І гэта не проста прадставце сябе. Гэта рэальнасць, якая здзяйсняецца ў нашым жыцці. Гэта от самая галоўная умова, самы галоўны рэцэпт на тое, як добра перажыць гэты час. Усвядоміць сабе, што гэта сапраўды адбываецца ў маім жыцці. Я сведка гэтых падзей. Сёння я б хацеў з гэтага Евангелія, што мы сёння пачулі, выбраць 3 элементы, пра якія толькі пару слоў хацеў бы сказаць. Першы – гэта Єрусалем. Другое – гэта Вослік. Ну, як жа без яго. І трэцяе – гэта Пальма. Сёння мы чуем, што Езус уязджае ў Єрусалем. Єрусалем, Єрусалім, сталіца Ізраіля, горад, які Пан сабе ўпадабаў, які выбраў, каб на гэтым месцы збудаваць сваю святыню. Горад, які кожны год наведвалі усе габрэі, якія верылі ў Бога. Месца пілігрымак,
месца святасці, месца Божай прысутнасці. Езус не першы раз прыходзіць у Єрусалем, але гэтым разам гэты прыход, ён асаблівы. Гэта прыход, якога Єрусалем чакаў тысячагоддзі. Єрусалем, дарагія браты і сёстры, зараз скажу важную рэч. Калі мы чуем слова Єрусалем у Бібліі, гэта значыць, Бог гаворыць пра нашае сэрца, пра тваё сэрца і маё сэрца. Єрусалем – гэта вобраз сэрца чалавека. І от калі замяніць гэтае слово Єрусалем словам сэрца, мы сёння разумеем, чаму мы святкуем, да? Таму што Езус уязджае у самае нутро чалавека, прагне туды ўехаць, зайсці да яго, наведаць. І людзі вітаюць, таму што яны чакаюць Месію. Яны чакаюць, што ён вызваліць ад акупантаў, ад няволі, ад безнадзеі, ад усіх хваробаў. Яны вітаюць, бо яны вельмі яго чакалі. Нашыя сэрцы таксама у глыбіні чакаюць Месію. Нават не ведаюць, можа, хто гэта можа быць. Часамі думаюць, што гэта нейкі чалавек мае быць. Можа, якаясьці сітуацыя павінна са мной здарыцца. Хто гэты Месія? Можа, урэшце рамонт закончу, гэта будзе мой Месія. Да? Можа, хтосьці выздараве з маіх родных. Вот это будзе мой Месія. Не ведаю. Кожны з нас мае свае ўяўленні ад Месіі. І вот у гэтым Єрусалеме, у глыбіні сэрца яго чакае. Запрашаю вас так паглядзець на сённяшняе Евангелие. Другі элемент. Вослік. Год таму я больш пра восліка казаў, гэтым годзе буду менш казаць. Але вослік – гэта жывёліна, як мы добра ведаем, гэта не... з вослікам на вайну ніхто не выходзіць. Да? Так бы, калі захачу, не ведаю, калі стану рыцарам, возьму меч, я на восліку, наверное, не сильно далёка уеду, можа быць небяспечна. Езуса чакалі, што ён прыйдзе ў Єрусалем і выгане рымлянаў, навядзе парадак. І Езус не ўязджае на кані, які з'яўляецца сімвалам моцы, такой вайсковай магутнасці. Езус едзе, Месія, на восліку, сімвале штодзённай працы, падданасці, пакоры, лагоднасці. Езус уязджае такім чынам. Гэта моцны знак. Мы Бога чакаем, што Ён прыйдзе ў нашае жыццё і часта самі Яму кажам, як Ён павінен гэта зрабіць, што Ён там павінен учыніць, які парадак навесці, куды спачатку зайсці, там, каго ўспакоіць, каго падняць, каго аздаравіць, сколькі грошай мне даць і гэтак далей. Мы чакаем Бога, які будзе нам дапамагаць, правда? Бог мне дапамагае, таму я яго люблю. А Езус уваходзіць не так, Ён інакш робіць. Ён уваходзіць пакорна, уваходзіць лагодна, зусім іншым спосабам. Ці гатовы вы, дарагія мае, прыняць Бога не такім, які вы хочаце, а такім, якім Ён ёсць сапраўды. Вот такім, які Ён ёсць. А які Ён ёсць? Можна спытацца. Каб даведацца, які Ён ёсць, дарагія браты і сёстры, трэба прыходзіць сюды, слухаць Божае Слово, слухаць яго таксама дома, дзяліцца ім. І там усё ёсць. І мы можам убачыць. І найбольш убачым, які Ён ёсць у Вялікую Пятніцу, у чацвер, у пятніцу і у суботу, прабачце, у святы пасхальны трыдум. Езус прыходзіць на восліку. Вослік – сімвал штодзённай працы, пакоры, слухання Божага Слова. Толькі так Езус можа ўвайсці ў нашыя сэрцы. Ці гатовы я такім чынам прымаць Бога? Гэта важнае пытанне, якое сёння ставіць перад намі Бог. Але Ён такі, які Ён ёсць. І Ён намнога лепшы, чым нават нам здаецца. Бог прыгожы. Бог так любіць, што мы нават сабе не ўяўляем, як моцна Ён нас любіць. І трэці вобраз – гэта пальма. У нашай славянскай версіі гэта вярба. Ну, у нас пальмы не надта растуць, хаця ўсё часцей і часцей можна заўважыць. Ёсць у нас людзі з пальмамі, но ў асноўным вярба. Пальма ці вярба – гэта сімвал, вось у Бібліі, сімвал несмяротнасці, надзеі, таму што там клімат у Палестыне няпросты. А гэтае дрэва зялёнае, яно расце, жара ёй не страшная,
вельмі глыбока свае карані пускае. І вось пальма гэта сімвал перамогі, што ніякія цяжкасці не здолеюць мяне перамагчы. Але таксама пальма гэта сімвал мукі, праліцця крыві. Калі вы бачыце на абразіках святых з пальмамі, гэта значыць, што іх забілі за веру, што яны мучанікі, што яны вытрывалі нават такія выпрабаванні з-за любові Божай. І вось што значыць пальма ці вярба. І Езуса вітаюць, махаюць. Чаму? Кажуць, мы ускладаем на цябе надзею, ты Месія, мы давяраем табе. Вітаюць яго. Езус на гэта дазваляе, бо ён сапраўды такі ёсць. І сёння мы таксама будзем ісці і зможам памахаць Езусу, які прыходзіць у нашыя сэрцы. І вось што гэта пальма будзе далей значыць? Варта яе занесці дадому, яна мае нам прыгадваць, што я Езуса запрасіў у свой Єрусалем. Я яго запрасіў, каб ён прыйшоў у маё жыццё на восліку, такі, які ёсць. І калі я пагляджу там, не ведаю, на сцяну, ці дзесьці яшчэ там, дзе павешу гэту вярбу ці пальму, я павінен успомніць, што ёсць Бог, які праліў за мяне сваю кроў, ён мяне чакае, і ён мне прамовіў да мяне слова. Сама па сабе пальмачка, вербачка, нічога не мае моцы без ягонага слова. Учора так чуў, што прыйшло пару чалавек до нас у касцёл з такім вядром вербаў. У нас увечары была імша, ўжо таксама з пальмовай нядзелі мы благаславлялі вербы. І вот прыйшлі на пачатак, паблагаславілі і хуценька пашлі з вядром. Ну, я падазраю, што гэта такі бізнес-план, што потым можна прадаваць вербачкі, сказаць, слухайце, гэтыя ўжо асвячоныя, да? Таму гэтыя там на 2 рубля даражэй. Да? Не ведаю, хто будзе іх купляць ці там браць, не ведаю. Не хачу нікога асуджаць, але проста, дарагія браты, каб мы не згубілі сэнс. Сэнс не ў гэтай пальмачцы, сэнс у тым, што за ёй стаіць. Калі ёсць за ёй вера у Хрыста, які прыходзіць, то супер, што гэтая пальмачка ёсць, яна мне прыпамінае. Калі няма веры, то, як казаў брат Ігар, не раз мне так падабаецца, як казаў, што срок годнасці вярбы да першай прапушчанай нядзелі, да? Без паважнай прычыны. Да? Ось, ўжо можна потым спакойна, смела паліць, нават не сумнявайце. Вот. Няхай яна прыгадвае нам пра Божую любоў. Давайце цяпер, уваходзячы у касцёл, вітаючы Езуса, трошку мы такі вобраз сёння зрабілі, Хрыста і асла, каб вы трошку маглі сабе ўспомніць і ўявіць, што гэта да цябе сёння Езус прыязджае. Ад усяго сэрца махаць, вітаць і казаць у сэрцы, Езу, прыйдзі ў маё жыццё, так, як ты хочаш. І паверце, што гэта здарыцца, патрэбна толькі шчырага жадання. Таму цяпер я вас, дарагія браты і сёстры, запрашаю. Мы пойдзем спачатку Езус з вослікам, потом працэсія. Мы пойдзем так вот па дарожцы, як у мінулым годзе. Вось так, во. Можна ўжо цяпер такі зрабіць калідор, да? Так вот, прывітаць. А потым за намі ў касцёл увайсці. Хорошо? Вот, запрашаю.
Молімся. Гэтую святую імшу цэлебрую за ўсю нашу парафію, за ўсіх парафіянаў, асабліва памятаючы пра тых, хто перажывае найвялікшыя цяжкасці, асабліва ў прыняцці Бога ў сваё жыццё, за ўсіх, хто адышоў ад веры, таксама за ўсіх хворых і церпячых. Усемагутны вечны Божа, Ты ўчыніў, што наш збаўца прыняў цела і памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду ўзор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у яго з мёртвых паўстанні, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Божа, чаму мяне пакінуў? Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Все, хто бачыць мяне, насміхаюцца з мяне, открываюць вусны, галавой ківаюць. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго. Няхай уратуе, калі яму ён любы. Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Сабакі акружылі мяне, зборышча злачынцаў мяне абступіла, прабілі рукі мае і ногі. Я магу палічыць усе мае косці. Божа мой, Божа, чаму мяне пакінуў? Яны дзеляць вопратку маю між сабою, і жэрба кідаюць аб адзежы маёй. Але Ты, Пане, не адыходзь ад мяне. Сіла моя, паспяшайся мне на дапамогу. Божа мой, Божа,
чаму мяне пакінув. Буду обвящать імя Твое братам моим, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитеся Пана, прославляйте Его, усё потомство Якуба усхваля Его. Няхай боится Яго всё потомство Израиля. Боже мой, Боже, чаму мяне пакінув? Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янам. Єсус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потребним бить наровні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, із вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним, ажно до смерті, смерті крижової. Тому Бог узвисив Його і дав Йому ім'я понад усяляке ім'я, каб на ім'я Єсуса схилилося кожне колено створення в небесних, земних і подземних, і каб кожний язик визнавав, що Паном єсть Єсус Христос, для хвали Бога Отця. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков. Хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя понад усялякое имя. Хвала Тебе, Володар веков. Мука Пана нашага Єсуса Христа паводле Матвея. Адзін з 12, якога звалі Юда Іскарыёт, пайшоў да першасвятароў і сказаў: «Што хочаце мне даць, і я выдам яго». Яны ж вызначылі яму 30 срэбранікаў, і з таго часу ён шукаў нагоды выдаць яго. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі: Где хочешь, как мы приготовали тебе съесть Пасху? Ён адказаў: Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: Настаўнік кажа, час мой блізкі, у цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі. Вучні учынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі ж настаў вечар, ён сеў за стол з 12, а калі елі, сказаў: Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне. Вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму адзін за адным. Ці не я, пане? А ён адказаў: Хто апусціў са мною руку ў місу, той выдасць мяне. Сапраўды, Сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго. Але гора таму чалавеку, які выдае Сына чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца. Юда, які збіраўся яго выдаць, спытаўся: Ці не я, рабі? Езус адказаў:
ты сказаў. Калі яны елі, Езус узяў хлеб, благаславіў, паламаў і, даўшы вучням, сказаў: Бярыце і ешце, гэта цела маё. І, узяўшы келіх, і, узнёсшы падзяку, даў ім, кажучы: Піце з яго усе, бо гэта кроў мая новага запавету, якая будзе праліта за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Кажу вам, што адгэтуль не буду піць ад гэтага вінаграднага плоду аж да таго дня, калі буду піць яго з вамі новым у валадарстве Айца майго. І, праспяваўшы ім, яны пашлі на Аліўную гару. Тады Езус сказаў ім: Вы ўсе зняверыцеся ўва мне ў гэтую ноч, бо напісана: удару пастыра і рассеюцца авечкі статку. А пасля ўваскрасення майго я апярэджу вас у Галілеі. А Пётр сказаў яму ў адказ: Калі нават усе зняверуцца ў табе, я ніколі не знявернуся. Езус адказаў яму: Сапраўды кажу табе, што ў гэтую ноч, перш чым заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне. Пётр адказаў яму: Хоць бы давялося памерці з табою, не адракуся ад цябе. Падобнае сказалі і ўсе вучні. Потым Езус пайшоў з імі на месца, званае Гецэманія, і сказаў вучням: Сядьце тут, а я адыду і памалюся там. І, узяўшы з сабою Пятра і абодвух сыноў Забедеевых, пачаў тужыць і адчуваць трывогу. Тады сказаў ім: Засмучана душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце разам са мною. І, адышоўшы крыху ўперад, упаў на твар, маліўся і казаў: Ойча мой, калі гэта магчыма, няхай аб мяне гэты келіх мяне. Аднак не як я хачу, але як ты. Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: Чаму вы не маглі адну гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое. І зноў, адышоўшы другі раз, маліўся, кажучы: Ойча мой, калі не можа гэты келіх абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца воля твая. І, вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоўся зноў, і маліўся трэці раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: Усё яшчэ спіце і адпачываеце, вось наблізілася гадзіна, і сын чалавечы выдаецца ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік. І калі ён яшчэ гаварыў, прыйшоў Юда, адзін з 12, а з ім мноства людзей з мячамі і кіямі ад першасвятароў і старэйшын народу. А той, хто выдаў яго, даў ім знак, кажучы: Каго я пацалую, то і ёсць. Схапіце яго. І адразу падышоў да Езуса і сказаў: Вітай, раббі. І пацалаваў яго. А Езус сказаў яму: Сябра, чаго ты прыйшоў? Тады, падышоўшы, усклалі рукі свае на Езуса і схапілі яго. І вось адзін з тых, хто быў з Езусам, працягнуў руку, выхапіў свой меч і, ударыўшы слугу першасвятара, адсек яму вуха. Тады Езус сказаў яму: Схавай меч свой, бо кожны, хто бярэ меч, ад мяча і загіне. Ці думаеш, што я не мог бы папрасіць айца майго, і ён адразу ж паставіў бы каля мяне больш за 12 легіёнаў анёлаў? Але як тады збудуцца пісанні, што так павінна стацца? У тую хвіліну Езус сказаў натоўпу: Як на злачынцу выйшлі вы з мячамі і кіямі, каб схапіць мяне. Кожны дзень сядзеў я ў святыні і навучаў, і вы не схапілі мяне. А гэта ўсё сталася, каб збыліся пісанні прарокаў. Тады усе вучні, пакінуўшы яго, паўцякалі. А тыя, хто схапіў Езуса, завялі яго да першасвятара Каяфы, дзе сабраліся кніжнікі і старэйшыны. Пётр жа ішоў следам за ім зводдаль, аж да дзядзінца першасвятара. Увайшоўшы ў сярэдзіну, ён сеў са слугамі, каб убачыць, якім будзе канец. А першасвятары і
і ўвесь Сінедрыён шукалі ілжывага сведчання супраць Езуса, каб забіць яго. І не знайшлі, хоць прыходзіла шмат ілжывых сведкаў. Але нарэшце прыйшлі двое і засведчылі. Ён сказаў: «Магу зруйнаваць святыню Божую і за 3 дні адбудаваць яе». Тады устаў першы святар і сказаў яму: Нічога не адказваеш? Што яны супраць цябе сведчаць? Але Езус маўчаў. Тады першы святар сказаў яму: Заклинаю цябе Богом жывым. Скажы нам, ці ты Христус, Сын Божий? Езус адказаў яму: Ты сказаў: «Нават кажу вам, сёння ўбачыце Сына Чалавечага, які сядзіць праваруч усемагутнага і ідзе на аблоках нябесных». Тады першы святар разадраў адзенне сваё і сказаў: Ён блюзнерыць. Навошта нам сведкі? Вось жа цяпер вы чулі блюзнерства ягонае. Як вам здаецца? А яны адказалі. Ён заслугоўвае смерці. Тады пачалі пляваць яму ў твар і біць кулакамі, а іншыя білі па шчоках і казалі: Прароч нам, Хрысце, хто ударыў цябе? А Езус сядзеў звонку на Пётр сядзеў звонку на дзяцінцы, калі падышла да яго адна служанка і сказала: І ты быў з Езусам з Галілеі. Але ён адрокся перад усімі і сказаў: Не ведаю, што ты кажаш. Калі ён выйшаў да брамы, убачыла яго другая і сказала тым, што былі там: Гэты быў з Езусам Назарэем. І зноў адрокся ён, прысягаючы: Я не ведаю гэтага чалавека. Крыху пазней падышлі тыя, хто стаяў там, і сказалі Пятру: Сапраўды, і ты адзін з іх, бо і мова твая выдае цябе. Тады ён пачаў клясціся і прысягаць. Не ведаю гэтага чалавека. І адразу заспяваў певень. Тады ўзгадаў Пётр словы Езуса: перш чым заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне. І выйшаўшы вонкі, горка заплакаў. Калі ж настала раніца, усе першасвятары і старэйшыны народу зрабілі нараду супраць Езуса, каб забіць яго. І звязаўшы, павялі і аддалі яго намесніку Понцыю Пілату. Тады Юда, які выдаў Езуса, убачыўшы, што яго асудзілі, пакаяўся, аддаў 30 срэбранікаў першасвятараў і старэйшынам і сказаў: Зграшыў я, бо выдаў нявінную кроў. Яны ж сказалі: Што нам да таго? Глядзі сам. Тады ён, кінуўшы срэбранікі ў святыні, выйшаў і пайшоў павесіўся. А першасвятары ўзялі срэбранікі і сказалі: Нельга іх класці ў скарбонку святыні, бо гэта цана крыві. Яны параіліся і купілі на іх поле ганчара для пахавання чужаземцаў. Таму і па сённяшні дзень называецца гэтае поле полем крыві. Так збылося сказанае прарокам Ераміем: узялі 30 срэбранікаў, плату за таго, каго ацанілі сыны Ізраэля, і далі іх за поле ганчара, як сказаў мне пан. Езус жа стаў перад намеснікам, а той спытаўся ў яго: Ты кароль юдэйскі? Езус адказаў: Ты кажаш. І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады сказаў яму Пілат: Ці не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе? Але ён ні на адно слова не адказвае яму. Таму намеснік вельмі дзявіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання натоўпу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: Каго хочаце, каб я выпусціў вам? Барабу ці Езуса, званага Хрыстом? Ён ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён сядзеў на судовым месцы, жонка ягоная паслала сказаць яму: Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ўжо сне шмат цярпела за яго. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі натоўп, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: Каго вы з гэтых двух хочаце?
каб я адпусціў вам. Яны сказалі. Барабу. Пілат сказаў ім. А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Христом? Усе закрычэлі. Няхай будзе укрыжаваны. Ён жа сказаў. Што дрэннага зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней крычалі. Няхай будзе укрыжаваны. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а абурэнне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад натоўпам, кажучы. Не вінаваты я ў гэтай крыві. Глядзіце самі. І ўвесь народ адказаў. Кроў яго на нас і на дзецях нашых. Тады адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бечавання аддаў на ўкрыжаванне. А жаўнеры намесніка, завеўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок стерняў, усклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы. Вітай, кароль юдэйскі. І плявалі на яго, і бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, званае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змяшанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Укрыжаваўшы яго, падзелілі ягоную вопратку, кідаючы лёсы, і, седзячы, пільнавалі яго там. А над галавой ягонай змясцілі надпіс з віной. Гэта Езус, кароль юдэйскі. Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы. Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа. Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі. Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Ён кароль Ізраіля. Няхай сыдзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць яго, бо ён казаў: «Я сын Божы». Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6 гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9. А каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы. Элі, Элі, лема сабахтані. Што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі. Ён кліча Ілю. І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў воцатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго. А другія казалі. Чакай, пабачым, ці прыйдзе Іля ратаваць яго. Езус жа зноў ускрыкнуў моцным голасам і аддаў духа. Уклінчым. Паўстанем.
І вось заслона ў святыні разарвалася надвое, зверху аж да нізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся. І многія целы памерлых святых уваскрэслі і выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення. Увайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Праўдзіва, гэта быў Сын Божы. Было там таксама шмат жанчын, якія глядзелі здалёк і якія спадарожнічалі Езусу ад Галілеі, служачы яму. Была сярод іх Марыя Магдалена і Марыя, маці Якуба і Юзафа і маці сыноў Забедея. Калі звечарэла, прыйшоў багаты чалавек з Араматэі па імені Юзаф, які таксама быў вучнем Езуса. Ён, прыйшоўшы да Пілата, папрасіў цела Езуса. Тады Пілат загадаў аддаць цела. Узяўшы цела, Юзаў захінуў яго ў чыстае палатно і паклаў у сваёй новай магіле, якую высек у скале. Пасля прываліў вялікі камень да ўваходу ў магілу і адышоў. Была там Марыя Магдалена і другая Марыя, якія сядзелі насупраць магілы. На другі дзень, што быў пасля прыгатавання, сабраліся першасвятары і фарысеі ў Пілата і сказалі: Пане, мы ўспомнілі, што ашуканец гэты, калі быў яшчэ жывы, сказаў: праз 3 дні уваскрэсну. Таму загадай вартаваць магілу аж да 3-го дня, каб вучні ягоныя, прыйшоўшы ўначы, не выкралі яго і не сказалі народу: ён уваскрос, і будзе апошні падман горшы за першы. Пілат адказаў ім: Вось вам варта. Ідзіце, засцеражыце, як умееце. Яны адышлі і засцераглі магілу, запячатаўшы камень і паставіўшы варту. Гэта слова Пана. Хвала табе, Христос. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Праз Езуса Хрыста, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў людзям збаўленне, узнясём да Бога, Айца міласэрнасці, пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл,
каб ён прыносіў церпячым суцяшэнне, а грэшных яднаў з Богам. Цябе просім. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб яны заўсёды служылі справе спакою і паяднання людзей. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з Еўхарысты яны чэрпалі моц для нясення Христовага крыжа. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх грэх аддалі ад Хрыста, каб яны маглі вярнуцца да Яго праз глыбокі жаль за грахі і шчырае пакаянне. Цябе просім. Молімся за людзей пакрыўджаных, каб яны былі вольныя ад нянавісці. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла і Ванды. Цябе просім. Молімся аб радасці вечнай для памерлых, асабліва для памерлай Галіны, каб міласэрны Бог прыняў яе ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб глыбокае перажыванне пасхальнай таямніцы напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Божа, Ты здабыў нас для сябе праз кроў свайго Сына. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі адкрылі свае сэрцы для Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста, Пана нашага. Полная величь и хараства, ахвяра збавчая Христа. Табе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величь и хараства, ахвяра збавчая Христа. Табе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, Ты прими наш добрый Ойча, как он стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величь и хараства, ахвяра збавчая Христа. Табе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величь и хараства, ахвяра збавчая Христа. Табе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. И прими вино с водою, хай кровью Христовой станет, той кровью, что пролилась всему свету на избавление. Полная величь и хараства, ахвяра збавчая Христа. Табе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величь и хараства, ахвяра збавчая Христа. Табе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру прыняў Бог и Отец Усемагутны.
Пане, праз муку Твайго адзінароднага Сына спашлі нам Тваю літасць. І хоць мы сваімі ўчынкамі не заслужылі Тваёй міласэрнасці, аднак спадзяемся атрымаць яе праз гэтую святую ахвяру, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён вольны ад грахоў, цярпеў за нас грэшных і быў несправядліва асуджаны за нашыя злачынствы. Сваёю смерцю ён змыў нашыя правіны, а яго з мёртвых паўстанне прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания.
Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось Езус Христус, ягнё Божае, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету.
Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена. Ойча мой, калі не можа абмінуць мяне гэты келіх, каб мне не піць з яго, няхай жа станецца твая воля. Божим домом.
Молимся. Пане, Ты умацаваў нас хлебом нябесным и праз смерть Твоего Сына даў нам надею на вечное жыццё, у якое верым. Покорно Тебе просим, каб праз Яго з мёртвых паўстання мы дасягнули мэты нашага вандравання. Праз Христа Пана нашага. Дарагія, яшчэ парафіяльныя аб'явы, калі ласка, паслухайце. Ўсё ж такі гэты тыдзень, вялікі тыдзень, насычаны. Думаю, што варта пачуць, што тут будзе адбывацца ўвогуле ў гэтым нашым касцёле, ў нашай парафіі. Але спачатку хачу падзякаваць усім вам за прысутнасць, за тую прыгажосць, якую можам разам пабачыць, як сапраўды так кранальна, калі бачыць, калі людзі вітаюць, махаюць гэтымі вербачкамі. Я думаю, што Езус таксама меў, накручваліся яму слёзы, хоць ён ведаў, што яго чакае ў гэтым горадзе, у гэтым сэрцы таксама, што яго чакае, але ўсё роўна выбірае туды ехаць, бо любіць гэтых людзей. Дзякуй усім тым, хто моліцца за нашу парафію, ахвяроўвае, дапамагае. Дзякуй усім тым, хто на мінулым тыдні прыбіраў у касцёле, вакол яго, усім тым, хто учора сабраўся на парафіяльную талаку, хто так прыгожа падгроб тэрыторыю нашага касцёла і шмат рэчаў зрабіў і ўнутры. Таксама дзякуй усім, хто спрычыніўся да ахвяравання ў скарбонку на кветкі да гробу Пана і прыняў удзел у акцыі велікапосная міласціна. Вялікая падзяка ўсім супольнасцям, якія рыхтавалі і ўпрыгожвалі вербы на сённяшнюю ўрачыстасць. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. Сёння пальмовая нядзеля і традыцыйная збор ахвяравання ў гэты дзень прызначаны на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Таксама бачу, што ўжо заходзяць парафіяне, якія збіраюцца ўдзельнічаць у святой імшы о 12 гадзіне. Адразу скажу, што святая імша о 12 таксама пачнецца каля сцэны на вуліцы, таму смела можна ўжо ў тым кірунку вырушаць. Захвочваем набываць вербы і розныя вырабы ў нашай францішканскай моладзі, францішканскага ордэну свецкіх і валанцёраў Карытас. Яны сапраўды стараліся, укладвалі сэрца, а ўсе ахвяраванні, якія яны збіраюць, пойдуць на арганізацыю рэкалекцый і дабрачыннасць. Таксама сёння можна пабачыць там на століках вырабы, якія рабілі жыхары дому-інтэрнату, цёплы дом у Маладзечне. Варта іх падтрымаць. Таксама я хачу выразіць падзяку сям'і з Лебедзева, якая і ў гэтым годзе нам дапамагла з вослікам. Яны таксама маюць вялікую гаспадарку, робяць файныя тварагі, сыры. Яны таксама там на століку сваю прадукцыю прадстаўляюць. Яны вельмі сціплыя такія людзі. Але сапраўды, калі вы іх падтрымаеце, будзем вельмі удзячны. Таксама можна дзетак на восліку пракаціць. Праўда, што вослік будзе ўжо заняты праз 25 хвілін. Паслухайце, калі ласка, расклад набажэнстваў на наступны тыдзень. У вялікі панядзелак, аўторак і сераду расклад святых імшаў звычайны, як у буднія дні. Перад кожнай святой імшой будзе яшчэ магчымасць прыступіць да сакраменту споведзі. Але пачынаючы з чацвярга, дарагія, мы ўжо споведзі не плануем, таму што вельмі шмат і літургічных справаў, браты будуць вельмі занятыя, хіба што акрамя нейкіх асаблівых выпадкаў. У вялікі чацвер 2 красавіка у нашым касцёле толькі адна імша, вядома, імша вячэры Пана о 18 гадзіне. Вялікі чацвер гэта пачатак святога пасхальнага трыдума, 3 святых дзён, якія і з'яўляюцца непасрэдным святкаваннем Пасхі. У гэты дзень мы ўспамінаем устанаўленне сакраменту Эўхарыстыі, нашага скарбу, і сакраменту святарства. Таму захвочваю гэтым дні памятаць у малітве пра нашых святароў. Таксама ў гэты дзень мы будзем перажываць апошнюю вячэру, падчас якой Езус абмыў вучням сваім ногі. І ў гэтым годзе будзе трошку інакш. Звычайна мы прасілі некалькі мужчын, каб троху паказаць, як гэта было. Але, як я казаў на пачатку сённяшняй імшы, мы літургію перажываем актуальна, таму ў гэтым годзе будзе інакш. Будзе проста лаўка, і кожны, хто захоча, каб Езус абмыў яму ногі, той прыйдзе. Таму, улічваючы гэта, асабліва жанчын, можа, прашу прадугледзець, можа, а вдруг натхніць Бог, каб сесці ў лаўку, каб абмыў ногі, таму, можа, лепш чулкі не апранайце.
Пасля заканчэння святой імшы вячэры Пана яна не заканчваецца, а яна працягам яе будзе перанясенне Езуса Хрыста ў цямніцу і адарацыя да 21 гадзіны. Вялікая пятніца, мукі Пана, 3 красавіка, дзень сціслага посту і ўстрымання ад мясных страваў. Прыгадаю, што сціслы пост не абавязвае людзей ужо пасля 60. Сціслы пост азначае колькасць спажыванай ежы, што адзін пасілак дасыта. А 8:00 у пятніцу у нас ютрань, гадзіна чытанняў у касцёле. Пасля на працягу ўсяго дня запрашаем на адарацыю Езуса ў цямніцы. Крыжовы шлях а 17:00 і будзе адбывацца вакол касцёла на вуліцы. Літургія мукі Пана распачнецца а 18:00. Падчас гэтай літургіі адбудзецца адарацыя крыжа. Ахвяраванні, сабраныя падчас гэтай адарацыі, прызначаюцца на патрэбы касцёлу гробу Пана ў Іерусаліме. У вялікую суботу, 4 красавіка, а 8:00, таксама ютрань, гадзіна чытанняў у касцёле, на працягу ўсяго дня адарацыя Езуса ўжо ў грабніцы. Благаслаўленне страваў на велікодны стол будзе адбывацца з 10:00 па 16:00 кожныя паўгадзіны. Это будзе альбо ў капліцы ўнутры, альбо на вуліцы, хутчэй за ўсё ў капліцы. Падчас благаслаўлення будзе магчымасць падзяліцца фарбаванымі яйкамі, кулічамі, цукеркамі, якія будуць прызначаныя для жыхароў дома-інтэрнату і аддзялення сястрынскага дагляду. Валанцёры з удзячнасцю перададуць святочныя пачастункі гэтым патрабуючым людзям. На пасхальную вігілію, самую галоўную літургію года, маці ўсіх літургій, запрашаем вечарам а 23:00. Ужо будьце гатовыя, што ўся ноч будзе тут. Яна закончыцца, гэта літургія, рэзурекцыйнай працэсіі вакол касцёла. Тыя, хто ўдзельнічае ў пасхальнай вігіліі, няхай возьмуць з сабою свечкі для аднаўлення хросных абяцанняў, а таксама хай ведаюць, што можна ўзяць з сабою стравы для благаслаўлення на велікодны стол, бо пасля рэзурекцыйнай працэсіі таксама можна будзе іх паблагаславіць. У нядзелю, у васкрасенне Пана, у нас святая імша у нашым касцёле будзе толькі адна а 12:00. Вечарам святой імшы не будзе, вечарам запрашаем на нешпары, якія будзем цэлебраваць а 17:00. Дзякуй вам шчыры за супольную малітву, няхай цяпер будзем сыходзіць яшчэ, махаем з радасцю, з надзеяй гэтымі нашымі вербачкамі, і сапраўды, калі кожны будзе у вас у гасцях і пытацца, што гэта за верба, вы скажаце, это таму, што я Езуса запрашаю кожны дзень у свой Єрусалим, у сваё сэрца. Пан з вами. И с духом твоим. Боже наш Ойче, узглянь ласкава на сям'ю твоїх вірних, за якою наш Пан Єсус Христос без вагання отдав себе у руки злочинців і прийняв крижовую муку, які живе і владарить на віки вічния. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле,
Паважаныя парафіяне, яшчэ адна аб'ява. На выхадзе з касцёла на століку стаіць скарбонка, і на ёй напісана, што гэта ахвяраванне і зборы святарам на падарунак на Вялікі чацвер. Калі хтосьці хоча паўдзельнічаць у гэтым падарунку, сардэчна запрашаем і дзякуй за кожную ахвяру.